Во, нейкія турысты, якія чамусьці затрымаліся ў нашай зямлі. Але гэта не занадта вялікая бяда. Паглядзіце, яму, здаецца, тутака вельмі падабаецца. Але ўсіх астатніх трэба мясціць сюды, каб потым тутака была скрынка, у якой яны паедуць да сваёй хаты. Ці кватэры, дзе яны тамака жывуць. Вось і скрынка амаль зроблена. Засталося толькі аб'яднаць і ільга рушыць. Іх да іх зямлі вельмі асцярожна, з усёй турботаю. Таму, калі ласка, падпісвайцеся на канал і стаўце падабайкі, калі вам падабаецца. А яму падабаецца.